Сябры, ўсіх вітаю на нашым экстрэмісцкім канале. Ну, вы ж все ведаеце, што ён экстрэмісцкі, таму акуратненька з тымі людзьмі, якія могуць яго пабачыць там у Беларусі. І сёння тэма насамрэч больш не пра КР. Я ўжо там бачыў каментары. Больш, канешне, не пра КР, але ж КР гэта як нейкая лакмусовая такая паперачка, таму што пабачыць, як людзі ставяцца да працы розных структур там і так далей, ну, дастаткова складана, скажем так. Вось. А калі ідзе размова пра выбары і пра тое, каб людзі неяк, гэта адзнака нейкая, то вось якраз гэта як прыклад. І таму сёння, канешне, размова будзе трошачку зусім пра КР, но трошачку пра іншыя рэчы. І сёння я хацеў бы, канешне же, адказаць на пытанні, якія ёсць по гэтай тэме і па іншым другім тэмам. Больш з вамі паразмаўляць. Мне цікава вашае меркаванне, вашыя каментары, таму я буду час парой туды ў чат заходзіць і іх і агучваць, і адказваць. Вось. І хацеў бы я сёння пачаць наш стрым з непасрэдна. Мікола Дзядок сёння напісаў у Фейсбуке пост. Я хацеў бы яго агучыць. Я там таксама каментар свой зрабіў пад гэтым пастом. І вось што ён піша. Галоўная праблема беларускай эмігранцкай паліттусоўкі, гэта важна, не ўся эміграцыя гэтага тычыцца, гэта тычыцца паліттусоўкі, як ён яе называе. І вось галоўную праблему ён агучвае. Многія ў ёй успрымаюць адзін аднаго не як хаўрусніка па агульнай справе, а як канкурэнта ў барацьбе за рэсурсы, фінансавыя ці рэпутацыйныя. Тут я поўнасцю згодзін. Вы звярнулі ўвагу на вопратку, якую зрабіў на гэты стрым. Беларусы супраць алкашызму. А ў нас зараз я ўсё больш і больш бачу вось гэты разрыў нейкі. І, канешне, любога чалавека, якому будучыня Беларусі гэта не проста словы, яго гэта пачынае напружваць тое, што адбываецца ў нашых дэмакратычных сілах. І гэта важна насамрэч. Далей продолжаю пост Міколы. Ад гэтага атрымоўваецца наступнае. Як толькі з'яўляецца новая публічная асоба, альбо ўжо існуючая, раптам павялічвае свой сацыяльны капітал. Ну, тут я трошачкі не ведаю, аб чым ідзе размова, аб сацыяльным якім капітале, можа больш палітычным капітале, но я чытаю як ёсць. Канкурэнтнае асяроддзе пачынае рабіць усё мажлівае, каб гэтую асобу паставіць на месца. Гнабяць, вышукваюць кампрамат, прыкрываюць доступ да рэсурсаў, цвік, які крыху вылез шляпкай над агульным узроўнем, адразу забіваюць малатком. Лезь назад. Гэтыя людзі, на жаль, пазбаўленыя стратэгічнага мыслення, і не разумеюць, што, падтрымліваючы адзін аднаго, мы ўсе па выніку атрымліваем болей. Гэта тое, што гучыць зараз шмат у якіх чатах. Шмат людзі паміж сабой размаўляюць, што калі зайсці ў той Фейсбук, ну, я вам шчыра кажу, я Фейсбук выдаляў 2 разы. 2 разы я яго проста выдаляў, каб туды проста не заходзіць. Таму што ну, вось тое, што з гэтай бурбалкай, якая там. І самае ж цікавае, што шмат людзей, якія ў Фейсбуку пішуць там ці каментары, мы сёння да каментараў трошачкі пазней прыйдзем, ці там нейкія пасты і так далей, яны вось у гэтым вакууме фейсбучным апынулись, і з яго выходзіць не хочуць, яны не хочуць думаць, яны не хочуць размаўляць на іншай тэмы. Таму гэта, насамрэч, халера яго ведае, што адбываецца, скажем так. Дададзім да гэтага, што значная колькасць актывістаў ставіць інтарэсы сваёй ідэалогіі альбо асабістыя амбіцыі вышэй за агульную справу. На гэтых супярэчнасцях умела граюць спецслужбы, падагрываючы сваркі і разлад. Вось 100% згодзін, таму што як працуюць спецслужбы ў такіх выпадках?
яны бачаць, дзе ёсць слабасць, дзе ёсць хоць малейшы раздрайчык, дзе ёсць там хоць нешта, дзе можна людзей пасварыць, адразу же іх боты ці там людзі, якія там недалёкія там і так далей, адразу яны пачынаюць туды накідваць гэтага гаўніца, каб гэта ўсё пашыралася ўсё больш і больш. І так гэта і атрымліваецца. І ведь ведаеце, што в гэтым выпадку важна. Глядзіце, ёсць беларусы, якія зараз заходзяцца за межам і не актывісты там просто жывуць, калісьці выехалі якраз па тых самых прычынах, што супраць лукашызму і супраць таго, што ў краіне. Яшчэ больш беларусаў знаходзіцца ў краіне. І як вы лічыце, калі яны бачаць усё гэта, вось гэта ўсё яны там аднойчы пабачылі, другі раз, трэці, пяты, як яны себе адчуваюць у гэтым? Як яны да гэтага ставяцца? Чаму людзі не думаюць аб такіх? Я скажу, што я зараз не накідаю на кагосьці, я сам у тым ліку час порой бывае там ляпну там нешта там і так далей, бывае такое. І зараз я пытаюсь стрымліваць сябе і адразу не адказваць, і адразу нешта не пісаць, і адразу не накідвацца, таму што вось гэтае адчуванне, яно прыходзіць, што нешта не так, і што можна змяніць, папытацца змяніць хаця б. Значит, далей пост чытаю Міколы. Вынік таксічная атмасфера, у якой тоне 90% карысных пачынанняў. Атручаная інфармацыйная прастора, у якой не хочацца знаходзіцца нікому. Неспынны адток людзей, у прыватна-сямейную бурбалку у лепшым выпадку, альбо ў супольнасць неадэкватаў ненавіснікаў у горшым. Пра неадэкватаў ненавіснікаў вы ведаеце, што іх таксама шмат, абсалютных неадэкватаў, на якіх людзі калісьці спадзявались, але зараз там пачынаецца, я чытаю, я ўсіх блакую, адразу кажу, мне так прасцей, я блакую такіх людзей неадэкватных, навошта іх бачыць, ўсё роўна там нейкую інфармацыю мне скідваюць, і калі ты пачынаеш разбіраць, там уже ідзе просто, просто такое, што ужас. І вось скончым пост Міколы. Хацелася, каб усе усведамлялі гэтую праблему, бо тады нешта зменіцца. Падкрэслю, я зараз кажу найперш пра паліттусоўку, а не пра беларусаў замежжа ў цэлым. І так, а зараз мы якраз возьмем тыя самыя выбары ў КР. Тыя самыя выбары ў КР зараз трошачку. Значыць, глядзіце, на Белсаце. Статья. Рекламу выборов УКР замовили у Ильи Варламова международные партнеры и доноры. Спикер Координаційної рады Артем Брухан падчас закрытой панельной дискуссии у Варшаве рассказал, что удалось высветлить наконт нечаканага пиару с боку российского блогера. Брухан подкрэсліў, что сама КР сродкаў на такую рекламу не атрымлівала. Глядзіце. Ёсць, к чаму я гэта зачытаў, ёсць пэўныя нейкія крокі, ёсць пэўныя дзеянні, якія ці ўзмацняюць нешта, ці наадварот, неяк разбураюць, там, не ведаю, там, разрушаюць. Там. І вось гэтая самая адказнасць, калі хто-то нешта робіць, конечно, ён робіць для таго, каб гэта было лепш, каб гэта неяк спрацавала там і так далей. Но атрымліваецца наадварот. І таму, а вы ж ведаеце, як беларусы ставяцца да расейцаў? Ведаеце добра. І таму вось хто прымаў гэта рашэнне, каб расійскія блогеры бралі на себя вось гэтую рэкламу, каб людзі ішлі галасаваць, і самае ж галоўнае, гэта ніяк не сработала. Ніяк. То бок, як шло вяла цікушы, так і шло. І вось з такіх крокаў усё гэта і становіцца. І вось зараз выбары КР. Зараз прагаласавала, я не ведаю, там, прыкладна там трошачкі больш 1500 чалавек. 2 гады таму, за адзін дзень, гэта важна, за адзін дзень прагаласавала там 6800, нешта такое. Каб зараз быў адзін дзень галасавання,
то мы бы сабралі на выбарах гэтых 500, можа 600 галасоў, 700 галасоў, я не ведаю. Ну, 1000 бы я вельмі сумняваюсь. Таму я так понял, унутры было прынята такое рашэнне, каб гэтыя выбары працягнуць на больш доўгі час, каб была магчымасць больш людзей задзейнічаць там. Што атрымалось, то атрымалось, мы все бачым. І якраз гэта тое, як ставіцца грамадства, і я лічу, што гэта стаўленае грамадства не толькі для КР, не толькі. І зараз, што зараз атрымліваем? Значыць, адказы ў соцсетках, пасты ў соцсетках тых, хто і кіруе КР, і тых, хто там займае больш-менш пасады нейкія. Першае, значыць, выбары ў КР. Чаму так усё атрымліваецца? DOS-атакі. Да, на сайты пастаянна ідуць DOS-атакі. І такія, якіх проста ніхто не чакаў. Былі галасаванні на адным сайце, потым на другой перайшлі, ўсё роўна сайт то там падае, то там падае. Вось, гэта першае, якое прызналі, што вось ёсць праблема. Другое, гэта запугіванне. То бок адразу ішло запугіванне, што будуць слітыя базы, што мы вас всех знайдзём, там, навошта вам гэта патрэбна, там, і так далей. Плюс якабы арыштавалі 2 чалавек, якіх паказалі, што вось яны там недзе сядзяць і там расказваюць, як ён там зайшоў, што ён там зрабіў, там, і так далей. Ну, я ў гэта насамрэч не вельмі веру. Усё можа быць, конечно, но не вельмі я веру, таму што калі б узламалі там нейкую базу ці кагосьці знайшлі, гэта быў не адзін і не 2 чалавека, гэта было нашмат больш чалавек. Вось. І маглі б гэта і паказаць, таму што выбары ідуць далей, маглі б гэта паказаць, што вось у нас ёсць усё гэта. Таму ніякіх выбараў ніхто не ідзіць, але ж гэтага далей не адбылося. Вось, па логіке яны павінны былі так зрабіць, калі б кудысьці там улезлі, там нешта пабачылі там і так далей. Ну і па-другое, конечно, я лічу, што Паша Лібер насамрэч прафесіянал сваёй справы, яго паважаюць якраз за прафесіяналізм шмат хто з яго там, ну, з тых, хто займаецца той же справай, там з айцішнікаў і там далей, не за тое, што ён Паша Лібер, за тое, што ён прафесіянал, ён ведае сваю працу. Значыць, і вось асноўныя прычыны агучваюцца такія. Я пакуль не пачуў ні ад аднаго з лідараў нашых там публічных асоб, акрамя вось гэтых асноўных тэзісаў, я не пачуў другога. Я не пачуў, што адказнасць ляжыць у тым ліку і на нас. На нас усе, хто быў у КР, і на мне таксама ляжыць адказнасць. І тыя блокі, якія прайшлі вялікай колькасцю галасоў, напрыклад, першае месца займаў блок Латушкі, Губарэвіча, другое месца займаў блок Пракоп'еў. І там пайшло далей. Я нідзе не пачуў пра тое, што, слухайце, насамрэч, мы таксама адказны. Таксама на нас таксама гэта ўсё ляжыць. І можа даже і прапарцыйна вось гэтым адсоткам, якія мы атрымалі. Таму што мы прыйшлі, мы абяцалі, мы казалі, і мы недзе не дапрацавалі. Мы недзе там, можа, не так спрацавалі са СМІ, можа, то бок пошук вось гэтых, пошук непасрэдна вось гэтых прычын яго няма. І гэта дрэнна, насамрэч, таму што самакрытыка і варушэнне вось гэтае ў сябе, так, пабачыць, чаму так атрымалася. Чаму не зацікаўлена грамадства ў нас, у нашай структуры? Чаму так? І вось гэтага я пакуль не бачу. Больш мне падаецца, што вось тое, што я бачыў, там хто што адказваў там з публічных нашых асобаў, гэта больш мне лічна. Я кажу зараз за сябе. Вы можете ў каментарах напісаць, так гэта ці не. Мне больш гэта падаецца як нейкая адмазка. Ці неразуменне, ці адмазка. Вось. І гэта дрэнна, таму што калі нету працы, няма працы над памылкамі, іх будзе яшчэ больш будзе. І акрамя таго, я вам скажу так, што калі выходзіць лідер і кажа, што мы не дапрацавалі, мы зрабілі памылкі, мы павінны ўсіліць вось тут і вось тут, да яго людзі ставяцца будзе лепш, нашмат лепш. Вось, таму што перад імі жывы чалавек, не проста чалавек, які там толькі бы накінуць на сябе пуху,
а жывы чалавек, які насамрэч пробуе працаваць, там нешта рабіць і так далей. Вось, ну, зараз Брухан агучыў о том, што як толькі адбудуцца выбары, будзе перафарматаванне нейкае КР. Я пакуль не ведаю, але ж я таксама шмат з кім размаўляў, ну, са сваімі там сябрамі, там, наконт таго, як вы лічыце, можа, вось гэта і ёсць той самы накірунак, па якому трэба працаваць, гэта перафарматаваць, нешта там, нешта памяняць, там, напрыклад, ну, я не ведаю, гэта вялікая праца павінна быць, гэта павінна быць агульная праца, то бок недзе там у кулуарах селі, там абсудзілі, а гэта праца павінна быць вынесена публічна, і тада можа нешта і зменіцца ў гэтым накірунку. Вось. Но гэта яшчэ не ўсё, канешне же. Канешне же, гэта яшчэ не ўсё. Я лічу, што вось гэтыя выбары ў КР гэта таксама і незацікаўленасць людзей. На што магло паўспрыяць на гэтыя лічбы? Чаму так мала людзей зацікаўлена і так далей? Гэта той самы знакаміты Бульба-Сарач. Таму што у нас шмат публічных людзей, у нас шмат адказных людзей, як бы адказных. Яны, я не ведаю чаму, але ж яны пачынаюць вось гэты самы Бульба-Сарач патрошачку укідываць. Ну, ці ім патрэбна неяк ся возвысіць. Вось, ну, пост Міколы Дзідка як бы аб гэтым і кажа. Ці там неяк выдзеліцца, ці патрэбна быць там нейкім там асобным там і так далей. І гэта ўсё яшчэ больш разбурае. Напрыклад, вам прывожу. Значыць, наш філосаф Владзімір Мацкевіч, які тут быў неаднаразова, мы з ім размаўлялі. Вось, пасля гэтай гульні ён кажа, што Ціхановская страціць, тое, што яна не была на гульне, яна страціць там нейкі аўтарытэт, там нешта там не так яна зрабіла, што не прыйшла там і так далей. То бок я бачу больш чалавека, які незадаволены тым, што яго праігнаравалі. Праігнаравалі. Таму што казаць аб тым, што хтосьці нешта страціць, калі ты у чым-то не ўдзельнічаў, тое, што хто-то прапанаваў, так, і рабіць такія вынікі, што на мою гульню не пагадзіліся. Таму яны, вось тыя, хто там былі, яны, канешне, ну, вось, яны ўсё, і у іх зараз будзе і аўтарытэт, і ўсё будзе добра. А тыя, хто не прыехалі, ты гаўнюкі. Вось гэта так гучыць. Навошта гэта ён робіць? Я не ведаю. Но гэта гучыць вельмі дрэнна. З чаго такія вынікі? Хто правадзіў запросы? Тым больш, што ён ведае, што ў той час яна была ў Арменіі. Не паехала на гульню Мацкевіча, а збіралась і ўжо ехала ў Арменію. Но гэта дзіўна гучыць. І вось, глядзіце, ёсць, напрыклад, людзі, якія падтрымліваюць Ціхановскую, падтрымліваюць і Мацкевічу, так? Вось ёсць і за тых, і за тых. І тут вось гэта пачынаецца, вось гэта абмяркоўвацца, што ты там нешта страціш. І вось гэтыя людзі, іх так як камушак капнула ім на душу. І яны, у іх пачынаецца ў душе раздрай. А хтосьці ж, напэўна, не прав, можа Мацкевіч не прав, а можа Ціхановская не права. І паміж гэтымі людзьмі пачынаецца таксама такія невялікія адразу сварачкі, потом больш. А потым што можа быць? Яны могуць ці пайсці ў жорсткую крытыку, у метанне гэтага гаўніца, ці яны могуць што зрабіць? Проста сысці і сказаць: слухайце, як вы нам усе надаелі, Божа, са сваімі гэтымі і гульнямі, КРамі, там, Ціхановскімі там і так далей, як вы все нам надаелі. Яны проста, і потым кажуць: а людзі зараз неактыўныя, таму што такі час, вось заўсёды актыўнасць, гэта такі ўсплеск. Гэта так і ёсць, канешне, вось такія ўсплескі яны ёсць. Но мы самі гэтыя ўсплескі пачынаем прыбіваць самі. Ці вось, напрыклад, Ольга Лойка, публічны чалавек, якая там вядзе различные перадачы, там токі, там і так далей, піша там пасты, з'яўляецца на Еўрарадыё, там, то публічная асоба. Што піша яна, напрыклад? Што піша яна? Так, я не бачу.
Значит, вось, глядите, роль нехты в протестах примерно как Луки в гарантиях независимости. Не стоит преувеличивать. И обратите внимание, стоит 32 лайка, так? Там размова шла аб тым, што там польскі былы кіраўнік там выведкі там нешта сказаў там і так далей. І вось я ей адказаў, што што ты робіш? 32 лайка яе падтрымалі людзі. І шмат публічных асоб таксама падтрымала. А навошта гэта пісаць? У меня пытанне. Тебе не падабаецца нехта ці як яго там роль агучваюць? Ты, можа, абмяркуй гэта там з кімсьці там, но ты публічна гэта ўкідваеш. Параўноўвае гэта з тым, як Лука датычыцца незалежнасці Беларусі, то бок ніяк. То бок роль нехты ў пратэстах таксама ніякая. Але ж я хачу напомніць усім, што блогеры пачалі працаваць. В асноўным 17-й, 18-й год, 19-й. Яны ўжо тады працавалі. Яны тады працавалі з грамадствам. Пакуль ніхто яшчэ не ведаў, хто такая Вольга Лойка. Тады яшчэ толькі в вузкіх кругах ведалі, хто такой Владимир Мацкевич, Ціханаўская там, ці іншыя, там, ці Латушка, там, ці яшчэ нехта. Гэтых людзей ніхто не ведаў. Блогераў уже ведалі і іх слухалі. І гэта была праца. Мы зараз не кажам, што блогеры там пратэсты гэтыя, но яны зыгралі вялікую ролю. У тым ліку, як зыгралі ролю там тое, што потым Латушка выступіў у тым жа тэатры і сказаў там я. І гэта сыграла там роль у пратэстах. І тое, што Ціханаўская зарэгістравалась. І тое, што Бабарыка там зарэгістраваўся. І тое, што Калеснікова выходзіла з сярдзечкамі. То бок усе ігралі нейкую ролю ў пратэстах. Усе маюць дачынення, хтосьці больше, хтосьці менше. Но усе ў гэтым удзельнічалі, усе ўклалі працу. І вось так проста яе прыніжаць, но вось ён бульбасрач. Вось ён, так, вось гэта ўсё атрымліваецца. І тыя людзі, якія ставяць лайкі пад такімі пастамі, замест таго, каб спыніць і сказаць: Ольга, навошта ты гэта робіш? Навошта? Яны падтрымліваюць такім чынам. Кажуць як бы: давай, мачы, маладзец. Ёсць людзі, якія падтрымліваюць нехту. Ёсць людзі, якія падтрымліваюць Лойку. І гэтыя людзі могуць быць таксама разам. Ці падтрымліваюць тых, хто паставілі лайкі. І яны могуць падтрымліваць там адразу ўсіх. І тут вось гэта раз ляпнулась, як гаўняха. Шмяк і ляжыць, і паванівае. І вось опять пачынаюць людзі паміж сабой. Я маю на ўвазе людзі, якія могуць знаходзіцца ў Беларусі, могуць знаходзіцца тут. Яны паміж сабой такія думаюць: а што адбываецца? А што? Як? Глядзіце, я не супраць крытыкі. Тым больш канструктыўнай крытыкі. Яна павінна быць. Абавязкова, без гэтага ніяк. Але гэта тычыцца крытыкі, а не проста накідаў нейкіх. Проста вось з галавы сядзіць нехта там думаць: ай, да, я плюхну. Плюх ёсць. А вось якраз канструктыўнай крытыкі амаль што практычна і няма. Вось у чым справа. То бок, вось гэта і зрабілі тое. А мы лічым, што калі б яны паразмаўлялі з намі, і мы бы вызначылі там накірункі розныя, мы бы нешта дадалі там, у нас былі бы такія прапановы там і так далей, і так далей. Канструктыўнага дыалога, які наадварот прыцягвае людзей, якія бачаць, што атрымліваецца, якім становіцца цікава, а насамрэч, можа, так яно і ёсць. Вось, вось так. Яшчэ што можа аштрухоўваць людзей? Калі нехта шмат кажа непасрэдна аб сябе і забывае пра іншых. Гэта вельмі, вельмі дрэнна. Як прыклад, выходзіць, напрыклад, чалавек і кажа: я зрабіў гэта, і гэта, і мы афігенныя людзі, а астатнія яны проста там недзе там блынтаюцца там недзе і нічога не робяць. Можа, так яно і ёсць. Але ж я шмат ведаю, хто пад якімі накірункамі працуе і так далей. Я ведаю, што сам па сабе ніхто нічога не робіць. Заўсёды ідзе шмат працы сумеснай.
сумесныя. І калі чалавек выходзіць, напрыклад, і кажа: паслухайце, мы зрабілі вось такі добры крок у такім-то накірунку. Пры гэтым гэты крок бы не атрымаўся, калі б нам не дапамаглі вось гэта ініцыятыва, ці гэты праваабаронцы, ці яшчэ гэты праваабаронцы. Гэта наша сумесная праца. І такім чынам ён паказвае, што ён камандны гулец, першае. Ён паказвае, што ён не адзін, што існуюць таксама тыя, хто працуюць. Ён такім чынам іх таксама падцягваць наверх. Іх прыхільнікаў падцягваць наверх. І людзі ўжо у іх іншае ўражанне. Яны ўжо не кажуць, што вы ні халеры не робіце, вы там тунеядцы, сидзіце на гэтых грантах, прысасаліся і так далей. Яны бачаць: слухайце, ну праца-то ідзе. А можа там гэта, а можа і трэба той КР, а можа трэба там размаўляць з людзьмі, а можа трэба неяк, напрыклад, там падтрымаць кагосьці, там пайсці прагаласаваць, потому што гэта, ну, насамрэч тычыцца ў тым ліку і мяне тычыцца. Но гэтага чамусьці я, ну, пакуль я не шмат дзе бачу. Насамрэч не шмат. Гэта я не бачу там асобна не офіс Ціхановскай. Вось гэта крытыка канструктыўная у мой адрес, хаця яны больш-менш распавядаюць аб тым, што яны робяць і хто дапамагае. Але недастаткова. Я лічу, што недастаткова. Трэба больш распавядаць, над чым ідзе праца і хто працуе над гэтай працай, хто дапамагае, якія інстытуцыі там ці арганізацыі, там структуры нейкія, хто працуе. То бок, вось гэта сплачэнне, яно павінна быць не на словах, а на справах. І гэта сплачэнне, яно павінна, і пра яго павінны ведаць людзі, што так яно і ёсць. Вы паглядзіце, што мы разам, мы ўсе разам, мы недзе там па углах разбежаліся, і ўсё, і кожны сваё, а мы ўсе разам. І, ну, і шмат хто яшчэ, канешне ж, шмат хто яшчэ. Тыя людзі, якія потым незадаволеныя тым, што пра гэта кажуць. Незадаволеныя. А гэта так і ёсць. І вось беларусы чакаюць ад нас гэтага. Ну, шмат хто ўжо ўсё, не чакае нічога. Шмат. Но ёсць людзі, якія чакаюць яшчэ ад нас гэтага. Таму што мы зараз у такіх умовах, калі кажуць, а што дэмсілы могуць зрабіць? Вось сел Лукашенко, яго армія, у яго там падтрымка Пуціна і так далей. А што ж дэмсілы могуць зрабіць? Я не стратэг. У меня такога адказа прям вось, што зрабіць можна там няма, канешне. Такія думкі ёсць розныя, ну, але ж гэта не для эфіраў. Но я ведаю, што можна зрабіць, гэта капіць сілы. Капіць сілы не толькі там недзе ўнутры, у сябе, а ў тым ліку, каб людзі, давер людзей, гэта і ёсць асноўная наша сіла. Гэта давер людзей, як у замежжы, так і ў краіне. І калі гэты давер людзей будзе вялікі, як у 20-м годзе, то за намі будзе сіла, моц. Калі мы самі, вось рознымі, вось тое, пра што я казаў, самі гэты давер страчваем, калі мы назначаем на нейкія пасады непанятна якіх асоб, калі мы прынимаем непанятна якія рашэнні, там, ну, я кажу, напрыклад, таго ж Варламова, там ці яшчэ нешта, калі мы не бачым сваіх памылак, калі вось гэта ўсё, вось калі гэты бульбасрач, калі мы не на сваю працу больш звяртаем увагу, а на працу іншых людзей, і іх крытыкуем, што вось вы там зрабілі не так, вы зрабілі не то, а вы павінны былі і для мяне нешта зрабіць і так далей. І вось гэта і ўсё, вось гэтае ўсё, яно пачынае, ну, якая сіла ў такіх умовах? Якая? Таму гэта вельмі важна, як я лічу. І аб гэтым, канешне же, трэба размаўляць, аб гэтым трэба пісаць. І у меня як прапанова, шмат хто з вас ёсць у Фейсбуку, у соцсетках, у
у тых же ютубах і так далей, вы таксама можете на гэта спрыяць. Ну, таксама, таму што вы можете таксама сказаць: слухайце, ну навошта ты гэта робіш? Слухайце, а можа патлумачце больш чагосьці? Слухайце, а можа, ну то бок сваімі каментарамі, там нейкімі ці лічнымі сустрэчамі там і так далей. То бок такі канструктыўны дыялог. Гэта ўсё можа паспрыяць таксама, я лічу. А зараз я вам, сябры, трошачкі адкажу на пытанне, тое, што вы пішаце, и почну, ну, одразу. Как вы обрадовались? Мне стыдно за вас. Таким, как вы, больше не доверяю. И мне все равно, что вы все мелкие завистники. Пишет Мария 14262. Я не ведаю, чему. Может, я напишу это тому, что выборы УКР провалились. Ну, то давайте будем про это молчать. Давайте сказать, что все отбылось добро. Это первое. А по-другое, а с чего вы взяли, что меня это радует? Вось вы пишете, как вы обрадовались? А с чего вы вырашили, что меня это радует? Вось это той самый прыклад, калі просто вырашили там нешта высказаць, не думаючы аб тым, як яно ёсць на самой справе. Так, ну калі Бабарыка, Роўда і прочае кажуць, што КР не патрэбен, чаго тады чакаць? Згодзін, таму што шмат людзей, якраз адказных людзей, і які бы насамрэч, і гэта ж не толькі яны кажуць, шмат хто кажа, што ну, мы не ведаем, навошта ён патрэбен, мы не ведаем, навошта ён, што ён там можа вырашыць за нас там і так далей. Шмат такіх людзей, але ж справа-то не ў іх, насамрэч. Так, я згодзін, што такія пытанні могуць абмяркоўваць, яны могуць маць сваю там нейкую пэўную точку там гледжання, але ж, конечно, на іх ёсць таксама нейкая адказнасць, таму што калі вы не ведаеце, што такое КР, напрыклад, Роўда, я так понял, што Настя Роўда з нашай Нівы, яна можа запрасіць да сябе там таго ж Брухана, там ці таго ж Ватушку, ці таго ж Пракоп'ева, ці яшчэ кагосьці, хто ў КР там ёсць, і задаць гэтыя пытанні, каб патлумачылі. І папытацца задаць пытанне не так, што там адказ там мы там недзе ў пары. Не, пакавырацца ў гэтым і сказаць: слухайце, ну гэта ўсё? Ці яшчэ ёсць якія мажлівасці, ці яшчэ нешта там і так далей. То бок журналісты ў гэтай, ну я лічу, што трошачкі недапрацоўваюць, але ж я не галоўны рэдактар, я не маю права там выказваць свае наконт гэтага там нешта. Я лічу, што ну мае асабістыя меркаванні, што недапрацоўваюць, і калі кажуць, што КР нам не цікаў, можа ён таму і не цікаў, што пра гэтую працу ведаюць не столькі, колькі патрэбна. Ці можа быць яшчэ, што не ўплываюць на гэту працу, таму што калі журналісты больш пачнуць туды ўлазіць і задаваць пытанні, то можа і праца трошачкі інакш пойдзе. Так, пра вось тата тое, што ты там напісаў, я даже чытаць гэта не буду. Я гэтых людзей не хочу ніяк. Так. Мы на зямлі прагаласавалі, не гледзячы ні на што. А хто з'ехаў, няўжо цяжка прагаласаваць? Ну, так ёсць. Так ёсць. Тут справа не ў цяжка. Справа ў тым, што, бачыце, тут такое пытанне, што мы можам абвінавачваць там і, напрыклад, і тыя ж нашы дэмсілы, казаць, яны не працавалі, ці часта абвінавачваюць нашу там супольнасць, нашу грамадзянскую, кажуць, вось ім не цікава там і так далей. Ну, гэта больш такое замкнутае кола. Яно залежыць друг ад друга. І тут няма там тыя вінаваты ці тыя вінаваты. Трэба над гэтым працаваць. Трэба працаваць, ўсё будзе, і ўсё гэта можа і пойдзе. Вось Дзяна Костюкович кажа: не цяжка галасаваць, на працы цяжэй, а не хочацца. Ну, я просто Дзяну ведаю, як бы ў Берасці перасекались не раз. Ну, гэта яе справа.
ёй, ну что, тут же не погонишь никого. Ну, как бы так, Мацкевич это просто ни о чем. Ну, я лічу, што Владимир ён можа і робіць нейкія добрыя справы, там нешта пытаецца нейкі вручняк рабіць, але ж ён робіць і дрэнныя. Ну, я лічу, што дрэнныя справы тым, што ён уносіць нейкі раздрай. Гэтага не павінна быць. Вось гэта не канструктыўна. Гэта як бы з аднаго боку кажучы, што я падтрымліваю Светлану Ціхановскую, но яна не паехала мне на гульні, таму ўсё кірдык. Ну, хутчыць не вельмі, як бы. Я таксама не паехаў на гульні. Да шмат хто туды не паехаў. То бок зараз атрымліваецца, што толькі тыя, хто паехаў, яны ў нас усё, яны ў нас эліта. А астатнія, ці хто не захацеў, ці хто не змог там і так далей, ну гэта ўжо гаўно нейкае, так? Атрымліваецца, ці як атрымліваецца. Ну, дзіўна ўсё гэта. Калі будзе бульбасрач ні аб чым, так і застанемся ні з чым. Ніхто не нясе адказнасць за лухту, таму так будзе, як усе 30 год так званай апазіцыі. Ну, апазіцыя насамрэч у Беларусі працавала. Я гэта ведаю дакладна, тому што я там таксама працаваў, але ж таксама магчымасці ў апазіцыі былі не такія ж і вялікія. Але тое, што тады Расія яшчэ не паглынула нас у той час, гэта я лічу, што вялікае дасягненне апазіцыі у тым ліку. Тое, што Беларусь гучала на розных пляцоўках у Еўропе, і тое, што адбываецца, і тое, што выбары не прызнавалі, гэта таксама рабіла апазіцыя. Вы прыкіньце, каб не было апазіцыі, а выбары ў нас прызнавалі. Ось заўсёды яны праходзілі, і ўсё было добра, а выбары прызнаюць. Як бы і кажуць, да, легітымны. Но гэта ж праца апазіцыі была. І за гэта таксама шмат хто. І выходзілі людзі, таксама і на прэзідэнцкія выбары рэгістравалі свае кандыдатуры, і за краты за гэта садзілись. Ну, понятно, што не ўсё так, як нам бы хацелось. Ну, нам бы хацелось, каб усё яны зрабілі, там, і ўладу захапілі, там, і дэмакраты Украіны прынеслі. Ну, давайте шчыра кажучы казаць, што краіна пэўны час не была готова да такіх, вось як, напрыклад, у 20-м годзе, што адбывалася і так далей. Неяк так. І наконт бульбасрача. Вось, наконт лухты. Так, вось гэта дзіўная такая цікавая тэма, таму што насамрэч шмат хто з публічных асоб, ён хлусіць, просто вось, не просто накідывае гаўніца, там намікае там нешта, а ён хлусіць, адкровенна хлусіць. І мне цікава, чаму гэтыя людзі не несуць адказнасць за сваю хлусню. Іх же спыніць немагчыма інакш. Вось калі да іх прыйдзе судебны прыстаў і скажа, вось рашэнне суда, і ты павінен выплаціць 10 000 евро вось гэтаму, а 15 таму, а 30 таму, за тое, што ты просто вось... Ну, гэта мы знаходзімся ў краінах еўразвязу. Такая магчымасць ёсць, у заканадаўстве гэта ўсё ёсць. І чаму гэтым не карыстаюцца? Я не ведаю, насамрэч. Но гэта спыніла бы адразу. Адразу бы гэты рты грязныя, чык, і все, і прыткнулись бы. Ну, гэта так працуе ва ўсім свеце. Я не ведаю, чаму гэтым не займаюцца, але ж я лічу, што не ведаюць людзі, дзе грошы ўзяць, да вот грошы ходзяць у судах. Лойка сёння Роўдзе сказаў, што КР не патрэбен. Ну, гэта её меркаванне. Напрыклад, я лічу, ось маё меркаванне, што Лойка не патрэбна. Ну, гэта таксама маё меркаванне. Калі яе не будзе, там, напрыклад, на тех каналах там, і так далей, нічога не зменіцца. Яны як працавалі, так і будуць працаваць. Калі КР не будзе, ну, будзе гэта неяк уплываць на і працу і таго ж там і офіса, і кабінета там, і так далей. І гэта будзе ўплываць. Калі Лойкі не будзе на каналах там, у якасці эксперткі там, такой сумневнай, насамрэч, я так лічу, опять же, это маё меркаванне, то нічога не зменіцца. Тому тут такое, ведаеце, так, вы Ольгу Лойку зразумелі неправільна, не трэба ролю нехты перабольшваць. Значит, Дзяна Касцюковіч, калі напісана у... Это, можа, вы нешта там неправільна понялі, таму што там быў допіс, што роля нехты як прыблізна Лукашенка да незалежнасці, то бок 0.
Таму адна справа, калі напісаць, што роля нехты пераўвелічана, калі гэты паляк кажа, гэта адно, так, гэта можа там ён і пераўвелічыў. А калі параўноўваць з дасягненнямі наконт незалежнасці Лукашенка, гэта зусім іншае. Ну зусім гэта іншае. Крытыкі шмат, а прапаноў няма. Насамрэч, вось калі паглядзець пост Міколы Дзітка, ён кажа аб том, што ёсць нейкія прапановы, але ж іх так дык. А так яны і ёсць, што прапановы ёсць. І калі людзі будуць бачыць, што да іх звяртаюцца, што іх мнение цікава, і што прапановы абмяркоўваюць, не проста так, вось, каб пабалтаць недзе, а насамрэч пачынаюць над імі працаваць, то такіх людзей і прапаноў з'явіцца больш. Іх будзе больш. І гэта, над гэтым трэба працаваць таксама. І таму, опять же, звяртаюсь да тых, хто у нас там кіроўцы, скажем так, якія маюць права там, магчымасць, не права, а магчымасць недзе прасоўваць там нейкія інтарэсы там і так далей. Не трэба только сваё лабаваць. Трэба прыслухвацца к іншым структурам, якія нешта прапануюць. Трэба гэта абмяркоўваць. Тое, што можна публічна, тое, што можна не публічна, збірацца, рабіць такія мозгавыя штурмы там нейкія. Над гэтым трэба працаваць. Так, вас глядзяць 43 чалавека. Чаму? Баяцца, што абвінавацяць у чым-небудзь. Так, ведаеце, меня гэта не стрымае, што глядзіць 43 чалавека. Глядзяць, і з них там некалькі будзе асоб, можа там з КДБ, там ці яшчэ адкульсьці. Но гэта не кажа аб тым, што аб гэтым не трэба казаць. Тыя, каму патрэбна, ось я проста ведаю гэта. Тыя, каго гэта тычыцца, яны ўсё гэта пабачаць. Яны пабачаць, што я кажу. Ім скінуць мае словы, ім скінуць, можа, нарэзкі там і так далей. І, я не ведаю, як яны ўспрымуць гэтыя словы і нашу з вами зараз размову. Я да іх звяртаюсь у тым ліку. І шмат людзей проста пойме, каму я звяртаюсь. Шмат людзей пойме пра гэта. Так, значит, конструктивную критику вы все игнорировали. Вот и получаете сегодня то, что получаете. Мы все... Магчыма, і калі я шчыра скажу, што калі ідзе нейкая крытыка ў мой адрас, нешта там кажуць, я ўспрымаю яе. Успрымаю, і даже калі я кагосьці пачынаю так разглядаць і бачыць крытыку са свайго боку на кагосьці, я таксама гэта стараюсь перакінуць на сябе і думаць, а ты так робіш ці не, і так далей. Я не заўсёды атрымліваецца, канешне, гэта складана, і бывае там і зрываешся, і бывае там нешта там, усякае бывае. Все мы людзі. Але ж я не ўспрымаю крытыку так прям, все, гэта мяне не тычыцца. Я лічу, што критиковать потребно конструктивно. Так, ось где конструктивная критика была, от кого? Что вы, критиканы, сделали сами в реализации ваших идей? Тут я таксама згоден у тым ліку з тым, што ёсць, глядзіце, ёсць людзі, якія не ведаюць, як зрабіць, што зрабіць, і калі ў кагосьці нешта не атрымалася, яны пачынаюць крытыкаваць. Самі не ведаючы пра гэта нічога, як гэта складана, напрыклад, да? І пачынаюць там все мачыць там і так далей. Але тут весь важна што, калі крытыка ідзе ад насамрэч экспертаў, ад тых людзей, якія разумеюць, у чым справа, якія разумеюць, як можна было б зрабіць. Не просто накінулі, як там недавно мне ў Фейсбуке пісаў чалавек, што там трэба купляць оружие, там танкі і так далей, трэба заклікаць усіх там, то бок, що нешта такое, цікава. Конечно, вось такія меркаванні людзей, якія зусім не панимаюць, што, як, дзе там і так далей. А канструктыўная крытыка гэта, конечно же, больш ад тых людзей, якія ведаюць больш унутраную кухню, ведаюць, якія ёсць магчымасці, якіх няма, ведаюць, якія дзверы могуць быць адчынены, якія не могуць быць адчынены, над чым трэба працаваць там і так далей. Конечно же, гэта і ёсць канструктыўная крытыка, калі
пра гэтыя магчымасці ідзе размова, пра тое, што можна было зрабіць вось гэта, і была магчымасць, а вы гэта не зрабілі. Таму я таксама крытыкую і час парой, вось шчыра вам кажу, што час парой я сижу там, читаю нейкія навіны там, ці там з кімсьці нешта абмяркоўваю, і мне не падабаецца. Я такой і крытыкі канструкцыйнай няма. Я вось лічу, я бы рабіў вось так. Вось я бы там пёр вось такім напрамкам. А потым, калі паразмаўляеш, думкі змяняюцца, і ты думаеш такі, ну насамрэч так, наверное, я і не прав быў там і так далей. То бок вось гэта ўсё, конечно, абмяркоўваецца. Но хацеў бы заўважыць, што гэта тычыцца тых людзей, якія лічаць Лукашэнку ворагам, якія лічаць, што краіна, у краіне ўсё складана, што гэта вораг наш, і што з ім патрэбна бароцца. Гэта ўсё я зараз кажу, вось гэта ўсё абмяркоўваю, і той кавер, і тыя выбары, і ўсё астатняе пра ворага. Таму што ёсць людзі, якія не лічаць Лукашэнка ворагам. Яны таксама знаходзяцца ў нашых дымсілах. Яны могуць сказаць, што ён так недзе там, дрэнны такі чувак. Так, вось. Але ж мы дэмакратыя там, як бы, і мы ж не такія, як ён там, і так далей. Да, мы не такія, як ён, конечно. Але ж лабаваць яго інтарэсы у краінах еўразвяза, тое, што супадае з яго наратывамі, з яго інтарэсамі, яшчэ раз кажу, не з інтарэсамі народа. Часта выставляюць гэта, што гэта там грамадства, як бы, вось, мы за грамадства, мы ж вось там, каб было лепш, там, і так далей. І пачынаюць прасоўваць інтарэсы непасрэдна Лукашэнкі і яго каратэль, яго сістэмы. І вось тут пачынаюцца адразу пытанні. Людзі, а хто вы, што вы робіце? Напрыклад, самы апошні прыклад, калі той же МОК, Олімпійскі камітэт міжнародны МАК, ён кажа, давайте здымаць санкцыі, давайте здымем. А чаму не? І хтосьці там ура, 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 а хтосьці кажа, слухайце, а што гэта? А у меня пытанне, а вы калі прымалі гэта рашэнне, а чаму вы пад гэта рашэнне, напрыклад, не выставілі там умовы, каб выпусцілі 100 там, ці 200 чалавек палітвязняў? Чаму? І вось аб гэтым трэба, каб нашы палітыкі размаўлялі на сустрэчах. І трэба, каб казалі пра гэта. Трэба, каб нашы СМІ пра гэта размаўлялі там. І трэба, каб гучала гэта ў кабінетах розных еўрапейскіх, што, прабачце, канешне, гэта добра, вы хочаце там гульні пабачыць. Але ў нас людзі сядзяць, у тым ліку і спартсмены сядзяць, у тым ліку і журналісты, якія маглі бы паехаць і распавесці пра гэта алімпійскія гульні, яны за кратамі ў Лукашэнка. Чаму вы прымаеце такое рашэнне, не абмеркаваў гэта з палітыкамі ў тым ліку? Там шмат, конечно, пытанняў. Так. Апаведы пра працу нівелююцца па-першае, працай рэжыму супраць, калі ты працуеш у закрытым рэжыме. Па-другое, рознымі, не буду называць гэту фамілію. Ведаеце, што людзей, у якіх ёсць крытычнае мышленне, якія могуць аналізаваць інфармацыю там, і так далей, іх хапае, канешне. Вось, іх хапае, таму яны ведаюць, хто, што там і так далей. Але ж так, наконт праглядаў, што не шмат смотрыць там і так далей. Мы размаўляем на складаныя рэчы. Яны, конечно, не ўсім цікавы. Тут трэба трошачкі ўключаць розум, трошачкі думаць, да і не каждаму гэта патрэбна, не каждаму цікава палітычныя там розныя такія размовы і так далей. А вось калі нейкія скандалы, спрэчкі, а калі начнецца там нейкае, ведаеце, там нейкі тышак, прагляды, Влад Бумагу усе ведаеце, да, там нешта сажраць там і так далей. О, праглядаў шмат там. Што мы павінны ператварацца ў іх? Ці вось гэтае там скандаліць і рабіць вумнае лицо і размаўляць аб тым, аб чым ты нічога не ведаеш, там лишь бы накідаць чагосьці, лишь бы гэты скандал. Канешне, так прагляды можна павялічыць, канешне, так можна там да сябе ўвагу нейкую звярнуць. Гэта наш путь. Гэта не мой путь, гэта 100%.
Так, невозможно реализовать то, что вы все отвергли, начиная с осени 2020 года. Поэтому ваши выборы сегодня цирк. Мой кот набрал больше голосов, чем любой ваш кандидат. Смешно и показательно. Пишет Американ там бру-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я поздравляю вашего кота. І коцікі так, ёсць людзі, якія любяць посціць коцікі і так далее. Коцікі вельмі там у розных соцсетках, ім там ставяць лайкі, падабайкі, ёсць там і мільёны праглядаў і так далее. Ну і што? І што ваш кот зрабіў далей? Якія вынікі працы вашага кота? Ёсць яны? Я не ведаю. Вось. І таму, ну, як дзіўна гэта слухаць. Так, ваш путь с Бруханом, с вами все понятно. Яшчэ важная тэма, вось нагадаў мне зараз. Глядзіце, калі чалавек, любы чалавек, ён падтрымлівае кагосьці. Ёсць людзі, якім гэта не падабаецца, і яны адразу кажуць: праплочаны, батаферма, там, ну і так далей. То бок, у нас зараз так атрымалось, што ты, калі кагосьці падтрымліваеш, ты абавязкова, ты просто сам по себе падтрымліваць нікого не можаш. У тебя мозгов нема, там пустая голова. Ты абавязкова обязан падтрымліваць за тое, што тебе прыходзяць нейкія плюшки. А сам по себе, конечно, не. Но вось гэта такая дурасць, вось яе прадвігаюць шмат хто. Ну, я не ведаю. Гэта людзі, якія працуюць на Лукашэнку, якія працуюць на Губопік. Гэта іх наратывы. Гэта іх наратывы. Вось. Яны, можа, гэтага не ведаюць, не панимаюць, можа, мозгов не хапаецца, я не ведаю. Але ж гэта так і ёсць. Я там, напрыклад, галасую там УКР. Усё, праплочаны там, ну і так далей. Усё, ведаеце, што гэта чалавек либо тупы, либо працуе на КДБ. Дык, прабачце, хто прымаў рашэнне па Варламову, бо адпаведна з заявамі гэта не КР прымаў рашэнне. Я не ведаю. Я не ведаю, хто прымаў рашэнне. Наколькі я памятаю, Брухан там сказаў, што гэта прымалі рашэнне там нейкія іншыя людзі, ён пра гэта не ведае таксама, але ж я лічу, што можа і ведае. Ну, я не магу казаць, што ён там хлусіць, там, у меня такой інфармацыі няма, хто гэта прымаў рашэнне. Таму складана казаць, але ж у свой час мы даведаемся, магчыма, даведаемся. Но для меня гэта вельмі добры быў паказчык таго, як людзі ставяцца да вось такіх шагоў. І меня ён, ну, як вынікі гэтага як бы уцешылі, таму што калі мы ставімся, ну, напрыклад, я не ведаю, колькі грошай там прыплацілі. Ну, кажуць, 4000 за одну рэкламу. А чаму гэтыя грошы было не заплаціць, ну, нашим СМІ нейкім там, ці нашим блогерам там нейкім, ці яшчэ камусьці. Ну, є ж вялікія СМІ, і праплаціць ім там нейкія рэкламы там і так. Ну, чаму не падтрымаць сваіх? А чаму расійскім блогерам? Ну, навошта праглядаў іх шмат? І што? Ну, вось вам вынікі, 1500. Ну, няхай яшчэ за 2 дня, ну, няхай будзе 2000, няхай будзе 2500. Усё? Усё? Так, тут пачынаецца срачку мы чытаць не будзем. Так, Варламов тут ні пры чым, а вось пра асабістую адказнасць кожнага, хто хоча нейкага даверу ад людзей, то тут 100% плюс. Ну, так, канешне, ну, вы прыкіньце, вось тэлефануюць Варламову і кажуць: слухай, давай мы тебе грошай кінем, і ты рэкламу зрабі. Ён кажа: ну, вось столькі. Яны кажуць: да, добра. Ён кажа: офігенна. Ну, а чаму яму адмаўляцца? Кіньце мне $100. Я таксама ад іх не адмоўлюсь, каб весці стрымы там і так далей. Чаму не? Пока лідеры будуць вещаць з трыбуны і баяцца размовы з беларусамі, так і будзе. Ведаеце, я не магу гэта прыняць на 100%, ну, лічна я, ну, я выказваю зараз свае меркаванні. Вы можете з ім пагадзіцца, можете не. Таму што, акрамя таго, што вещаюць з трыбуны, ну і робяць тоже, робяць там розныя справы. Тое, што не атрымліваецца вось гэты дыялог з беларусамі, я не ведаю, тут можа не только
у лідарах справа, можа трошачкі і іншае можа быць, можа недапрацоўка СМі, можа недапрацоўка блогераў, можа недапрацоўка там зваротнай сувязі, шмат чаго можа быць, але ж гэта праблема, так. Вот тое, што гэта праблема, гэта так. Але як яе вырашыць, ну трэба садзіцца і трэба размаўляць, трэба збіраць і не проста размаўляць. Самае ж галоўнае, размоў было шмат. Самае ж галоўнае, каб гэтыя размовы яны проста не скончылись размовамі. Вось гэта таксама вельмі важна. Каб гэта было все зафіксавана і каб гэтага ўсяго прытрымлівались. То бок мы вырашылі рабіць так і так. Ну, можна падпісаць дамову, можна не падпісваць, але ж потым гэтае пытанне гучыць, сказаць, слухайце, у нас была дамова, вы яе не выконваеце. Вось гэта канструктыўная крытыка і ёсць. Вы не выконваеце нашы дамоўленасці. Ці вы іх дрэнна выконваеце, ці добра выконваеце, там, дзякуй вам там, і так далей. Тут я сгоден. Так, Бабарыка нигде не говорил, что КР не нужен. У него была другая формулировка о сроках. И вообще, господин Кабанов, что-то вы о своем бывшем коллеге по каналу никогда не говорите. Есть моменты, я вам широ опять же кажу, коли просто лепш забыть. Просто выкинуть, вырвать, выкинуть и забыть. Я ничего не хочу, я не хочу даже касаться гэтага. Ось шчыра вам кажу. Ну, для меня гэта великое разочарование. Усё, я не хочу. Ну, а что я могу сказать? Ну, мне сказать нечего. Все, я забыл. Вось таму и казать больше ничего не буду. Ну, разышліся назаўжды. Все. Так, а тое, што Бабарыка, я не кажу, што ён казаў, што КР не патрэбен там і так далее. Я кажу, што так, ён казаў пра срокі. Але ж, наколькі я ведаю, гэты срокі вось адкульсьці ўзяліся і сказалі, што вось трэба пераносіць там і так далей, но гэта вось шырока не абмяркоўвалась. То бок, каб не выглядала, што вось я лічу так, і ўсе павінны пад гэта падстроіцца. Таксама ж не павінна быць. Калі публічна, напрыклад, ёсць жа магчымасць з задавальненнем любое СМі, там любое СМі наше прыгласіць, напрыклад, таго ж Бабарыку і таго ж Ватушку і таго ж Брухана і так далей, каб яны селі і зрабілі такі круглы стол публічны, дзе абмеркавалі гэта пытанне, якое б вынеслі і абмеркавалі, што па срокам можа перанесці, можа нешта змяніць там і так далей. Вось КР яшчэ існуе, давайте вось нешта там зменім, напрыклад, не спісамі вы пойдзеце, а паасобку ці, напрыклад, прыбраць гендерныя квоты, вось гэта все абмеркавалі, КР гэта рашэнне прыняла і перанеслі, напрыклад, там і так далее. Но гэтага ж не было. А просто сказаць недзе, што, я лічу, што рана, такое сабе насамрэч. І я ні ў якім разе не крытыкую Віктара Бабарыку, што ён не пайшоў, напрыклад. Я таксама не пайшоў. І што? Вось, таму я зараз не на чьей старане. Так. Так, чаму КР не выступіла з заявай наконт недапушчальнасці ўмяшательства расейцаў у выбары? Вось тут пытанне. Я не бачу тое, што рэклама была агучана на расійскіх рэсурсах, што гэта ўмешанне. Яны агучылі тую рэкламу, якую непасрэдна КР дало. Там няма пра нейкія спіскі, што трэба галасаваць за гэтых ці за гэтых там. Тогда і тут больш ўмешанне ў тым, што людзям гэта не спадабалася. Людзі гэта не прынялі, што гэта добра. Так, з больной галавы на здаровую не перакідвайце. КР у крызісе і нездаровым супрацьстаянні з канкурэнцыі ўнутры. Гэта не выправязь, так напісана з памылачкамі, гэта не выправязь за гэтыя 2 гады, што ўсё можна быць канец КР. Так, з больной головы на здоровую не перекидайте. КР у кризисе и в нездоровом сопротивостоянии. Конечно, у КР внутри великое сопротивостояние разных структур, подходов и так далее. Тому вырашили зрабіць чат адчыненым, и там адразу перестали
пісаць, то бок ну пішуць нешта, ну ўсё збольшага перасталі. Паседжання праводзяць адчыненыя, то бок на Ютубе, але ж гэта нікому не цікава. І на паседжаннях, канешне же, людзі на паседжаннях себя ведуць трошачкі інакш, чым ведуць сябе там, напрыклад, на нарадзе фракцый ці ў закрытых чатах там і так далей. Ну публічнасць гэта публічнасць, і адказнасць уже тут нейкая з'яўляецца. І калі вось зараз будзем скончваць, калі казаць пра непасрэдна то, што трэба змяняць, тое, што казаў Брухан, што трэба у самім КР нешта змяняць. Ведаеце, вось так, опять же, гэта на абмеркаванне, я не ведаю, так яно или не, я не ўпэўнены ў гэтым. Значыць, калі б, напрыклад, зараз тыя структуры, якія прыйшлі ў КР, прынялі рашэнне, што трэба нешта змяняць, ці трэба перафарматаваць, напрыклад, забыць пра гэтыя выбары, напрыклад, і сказаць, што слухайце, а давайте мы сделаем пляцоўку без выбараў, куды запросім усе структуры, вырашым, якім чынам будуць і гэта, і гэта, і гэта, і гэта будзе такая канструктыўная пляцоўка. Але ж мы прыбярэм, забярэм у КР там вось такія інструменты, а дададзім такія, напрыклад, як такі, як кансультацыйны орган. Ну і так далей. То бок, ці, напрыклад, зрабіць, опять же, такі праз выбары, но уже калі там ідзе, напрыклад, не спісамі, без гэтых гендерных квот там і так далей, просто ідуць людзі, публічныя асобы, без ніякіх спісаў, і потым ужо, калі прыйшлі выбары, яны паміж сабой робяць нейкую там фракцыі, ці без фракцыі працуюць, ці яшчэ нешта. То бок там есть над чым падпрацаваць, ёсць над чым. І гэтых людзей ідзе, напрыклад, там 30 чалавек абралі ў КР. Больш нам не патрэбна. Ну, я іх прыклад кажу. Ці, напрыклад, паседжанні ў нас будуць раз у месяц, і гэта будзе адчыненае паседжанне, недзе будзе здымацца там нейкае мешканне, туды будуць прыходзіць усе СМІ, і мы там будзем адразу і КР, і офіс Ціхановскай, сама Светлана Ціхановская, і АПК весь будзе, ось все мы збіраемся, і там раз у месяц, напрыклад, і ўсё абмяркоўваем, што, як, чаго, падпісваем нейкія дамовы, дакументы. То бок там для фантазій шмат чаго ёсць, як больш плённа працаваць, і як больш зацікавіць беларусаў у тым, што ёсць гэта структура, і ёсць нейкая праца, ідзе там і так далей. Складана гэта ўсё, канешне. Складана чаму? Таму што насамрэч КР знаходзіцца, і беларусы, якія ўдзельнічаюць, яны знаходзяцца за межамі. Мы жывем у краінах, дзе сваё заканадаўства, дзе ёсць таксама іх рады, ці сеймы, ці яшчэ нешта, дзе ёсць свае палітыкі. І, канешне же, ім цікава тое, што працаваць са сваім насельніцтвам, са сваім грамадствам. Ім гэта цікава. Ім тое, што беларусы, ёсць яшчэ нейкія там прыехалі, ці украінцы, гэта менш цікава, але ж якраз тое, што існуюць нашыя структуры, гэта праца ідзе. Так? Але магчымасці гэтай працы якія? Нехта зменіць заканадаўства? Канешне, калі будуць зацікаўлены непасрэдна самі палітыкі тых краін, дзе мы знаходзімся, ім будзе гэта цікава ў тым ліку, і яны могуць гэта прадвінуць свайму грамадству. Тады, канешне, гэтыя перамены там, яны могуць адбывацца. Калі гэта супраць іх грамадства, калі гэта як бы рыбром становіцца так вось, бах, і ўсё. І вы хочаце гэтага, добра, што хочаце, але ж, гэта неяк нам там ужо неяк дрэнна, тады нічога не атрымаецца. Так, прагаласаваў. Я таксама прагаласаваў. Я яшчэ ў першы дзень прагаласаваў, пакуль чат не вісеў. Праблема ў тым, што збольшага ў КР людзі без досведу працы ў палітыцы. І гэта таксама праблема, таму што няма вось, і ў мяне гэта праблема там таксама была. У меня не было ніякай працы ў палітыкі. Вось, я там і сварыўся, і спрачаўся, і таму я вырашыў не ісці, таму што ў мяне іх не было того досведа, так яго і не стала насамрэч. І таму вось гэта асноўная прычына, чаму я не пайшоў, таму што
палітычная дзейнасць вось у такім непасрэдна такая праца гэта не маё, і мне я уже дарослы чалавек, мне змяніць сябе вельмі складана. Мне складана размаўляць з тымі, з кім я просто вось не згодзін па ўсім адсоткам і знайсці недзе з імі там сутыкнуцца нейкімі кропкамі. Я не бачу, што гэта там неяк было. Вось так, і гэта праблема, канешне, і няма шмат у каго людзей ніякай там даже разумення, даже прыблізна, што гэта такое. Яны глядзяць недзе там па тэлебачанню, як працуе сенат там, ці, напрыклад, кангрэс там амерыканскі, там, ці там, палаты розныя там і так далей. Яны бачаць, як там, і яны думаюць, што яны таксама змогуць так жа. Да не халеры, так яны не змогуць, таму што там зусім іншае, ўсё іншае. І у нас такіх палітыкаў насамрэч, я не ведаю, можа і няма, а можа і ёсць там па пальцах. Але ж ёсць людзі, якія канструктыўна могуць паміж сабой размаўляць і дамаўляцца. Такія таксама ёсць. Так, КР – представительный орган по факту. В европейских институтах, которые КР признали, в европейских институтах выборных орган не примут. Так я про это и кажу, что, признали. Вось, глядите, это так само, признали, дали там некие пляцоўкі. Але ж, калі ў КР нейкае рашэнне прымаюць, просты прыклад. Едзе, напрыклад, там з беларускай торгово-прамышленнай палаты дэлегацыя там на нейкую выставу там і так далей. КР прымае рашэнне, я як прыклад кажу, хаця гэтага не было, КР не змагло так прыняць рашэнне, там доўга цюліпались, але ж калі даже КР прымае рашэнне, што, слухайце, іх нельга сюды пускаць, таму што там палова ГБшнікаў, палова там непонятно каго. І прымялі рашэнне, напечатали, поставили штемпель, отправили. А далей что? А далей нічога. Потому что признали, а як такого нейкага інструмента працы з іншымі не далі. Так, ёсць інструмент паўплываць неяк на кабінет. Інструмента паўплываць на офіс няма. Слухання ёсць, і што? І нічога. Вось. Таму, канешне, пытанні шмат. Вось, і гэта якраз і тычыцца, калі патрэбна, каб усе, я так, опять же, лічу, хаця меня могуць не падтрымаць там шмат у гэтых структурах, што якраз вось гэтыя тры структуры, офіс Ціхановскай, аб'яднаны перадаходны кабінет, і тыя, хто пройдзе ў КР, яны павінны паміж сабой дамаўляцца, каб перакласці нешта на кагосьці, там дадаць нейкі інструмент, там, і так далей, каб паселенне, калі мы усілім і любую структуру дэмакратычную, любую, якая ёсць, дадзім ёй больш магчымасцей і так далей, гэта павысіць усе структуры. Усе. Калі структура нейкая незалежная, а нейкая шмат залежная і так далей, адна тоне, другая плыве, потым та плыве, гэтая тоне там, і так вось гэта тэлюпанне. А ў выніку нічога. Вось. Гэта больш праца, конечно, для тых людзей, якія ў гэтым нешта ведаюць, а не для мяне. Я магу только распавядаць і выказваць свае думкі. Навошта Ціхановскай хадзіць у КР? Адразу будзе вы пра незалежнасць КР. Я не ведаю, хто казаў, што Ціхановскай патрэбна хадзіць у КР. Ці гэта размова пра то, што... Не, я кажу пра тое, што павінны збірацца, напрыклад, разам, зрабіць раз у месяц. Гэта так, фантазіі такія, можа быць, яно і не так. Сабраліся ўсе разам, прыйшло СМІ, прамыя трансляцыі і так далей, і панясалося там і пытанні, і тое, абмяркоўваюць. І галоўнае, каб былі нейкія дамоўленасці па дальнейшай супрацы. Была крытыка, была самакрытыка, была праца над памылкамі. Калі гэта ўсё будзе цікава людзям. Будзе гэта цікава. Калі гэтага няма, вынікі. Идея без выборов из 30 человек, я слышал от Прокопьева. Мини всебелорусское собрание нам не нужно. Так и передайте своим кураторам. Так и передам обовязково. Только
Вось, беру на заметку, засланец Кабанов спаліўся. Ну вось, пожалуй, вось про тое, што я кажу. Ну, па-першае, я ад Пракоп'ева такога ніколі не чуў, даже калі ён казаў, можа быць. А па-другое, ну вось бачыце, калі ў чалавека ёсць сваё меркаванне, свае думкі, ён адразу ён будзе засланец, адразу ён там недзе будзе праплочаны, адразу там і адразу мы яго ставім на заметку там і так далей. Ну вось гэта ну, як ёсць. Вось бачыце, дзе тут канструктыў? Хто хоча ко мне меня паставіць на заметку, мы можам неяк гэта абмеркаваць. Нема пытанняў. Ставце на заметку. Я ўжо дзе только не стаю на заметках. Ну, неяк да такой степені вось гэта ўсё пофіг, што вы пішаце. Ну просто каб вы ведалі. Божачкі, я жыццё пражыў вельмі цікавае і шмат чаго прайшоў. Мне гэта ну, просто так дзіўна гэта чуць, блин. Божа, нейкія заметкі там і так далей. Ну, каб вы хаця бы там нейкі адсотак прайшлі тое, што я прайшоў, вы понялі бы мяне, як мне да жопы гэтае ўсё. Так, главная проблема АКС заключается в том, что нет понятия, зачем нужен этот орган. Это нельзя сделать без него. Тут сгоден полностью, потому что колькі не было пытанняў, колькі не падымалі, навошта патрэбен гэты орган, адказаць дакладна ніхто так і не змог. І я, будучы 2 разы ў КР, один раз без выбораў, другі раз у выборах, я, чалец былы КР, я таксама для сябе яшчэ зараз не сфармуліраваў гэта. У меня ў галаве вось такога, ну, неяк нема. Тое, што яго прызналі, ну, добра, зашибісь, ну, прызналі. Тое, чым он павінен займацца і якія ў яго ёсць магчымасці, вось тут ужо пачынаюцца пытанні. Ну, таму і калі былі стрымы дагэтуль яшчэ, калі былі там і дэбаты там, і так далей, таму я казаў, што можа якраз КР павінен там больш дадаць яму нейкіх функцый там і так далей. Так, значыць, фурум УСР. Слухай, можаш слухаць, можаш не слухаць, гэта ж твоя справа. Я ж цябе не прыцягнуў сюды ў наручніках. Ну, не падабаецца, валі. Хто? У нас же дэмакратыя. Вось, хто ці атрымае. Вось, а тое, што мне рабіць, там, ці зачыняць, не зачыняць, ну, тут уже я буду вырашаць, а не ты. Так, ніякага ўплыву КР на офіс ЭПК не мусіць быць, пакуль гэта вельмі нестабільная структура. Магчыма, яна і будзе вельмі нестабільнай, калі беларусы абіраюць. Беларусы, тут же у чым справа? Што беларусы абіраюць людзей, і чаму гэтыя людзі не могуць ні на што паўліяць, а чаму не? Таму тут такое, ну, спрэчнае. Так, магчымасць у КР цягам 4 гадоў. Так, магчымасць у КР цягам 4 гадоў тая ж Ціхановская дала, вышэй за галаву. А Ціхановская не можа даць магчымасці КР ці не даць. Тут вось, вожык, памыляешся ты. Гэта не справа Ціхановскай, то бок, ну, яна не мае права нешта даваць, а нешта забіраць. Гэта справа тых людзей, якія галасуюць. І справа, як КР вырашыць. І справа у тым, як КР выстраіць стасункі з рознымі структурамі, якія дамоўленасці будуць і так далей. У нас няма такога. Ну, я был в 2 КР і ведаю, што Ціхановская кажа, так, карацей, вы вось гэта рабіце, я даю добро, а вось гэта вы рабіць не будзеце, я добро не даю. Такога няма. Вось, ёсць нейкія там дамоўленасці і ўсё. Так, прызналі іх на еўрапейскім узроўні, дзякуючы той же Ціхановскай. Ну так, канешне. Канешне, у тым ліку гэта і є заслуга у Еўропе. Але ж, наколькі я ведаю, проста, калі быў першы КР, а я тады сидзеў за кратамі, у той час недзе там, ці ў Госдепе, ці яшчэ недзе, написали, што мы прызнаем гэтую структуру. Вось я магу памыляцца. Вось гэтага, напэўна, все гэта і пайшло. Вось гэтая гісторыя з КР там і так далей. Так, Ціхановская аб'явала статус КР, а не задачы давала. Яна яго абвесціла ў 2020 годзе. Там, ну, давайте мы зараз про 2020 год трошечки забудзем, таму што 6 год прайшло, час змяніўся, і у нас нейкі крызіс у структурах. Таму тут, ну, яшчэ раз кажу, што тут ёсць што абмяркоўваць.
ёсць, я згодзін. Я шмат з чым магу пагадзіцца, шмат з чым магу не пагадзіцца, але гэта не мая справа. Вось, і не мая справа камусьці нешта навязваць там і так далей. Гэта павінна паміж сабой спадарства разважаць, грамадства, структуры розныя. Так, ну што значыць забудзем? Трэба ведаць гісторыю. Я зараз не пра гісторыю, я зараз Вожык. Дай мне скончыць стрым канца да канцоў. Я зараз не пра гісторыю і не пра тое. Я кажу пра тое, што тыя паўнамоцтвы, якія былі ў некаторых структурах, жизнь цячэ, і трэба нешта змяняць, нейкія іншыя накірункі браць, працаваць. Трэба ў кагосьці, каб было больш паўнамоцтва, кагосьці менш. Чтобы гэта жывы арганізм. Ён расце, ён развіваецца, і аб гэтым так, ёсць пратакол супрацы, там узгоднены, але на то ён і пратакол, каб узгадніць сёння адзін пратакол, а заўтра іншы, і абгрунтаваць гэта і сказаць, што зараз уже гэта не працуе. Вось як канстытуцыі змяняюцца. У тых жа штатах яны як бы і не змяняюцца, але ж гэтыя папраўкі, якія там заўсёды носяць, яны змяняюць усё ж такі асноўны закон. Тое самае ў іншых краінах, там нешта змяняецца, тут нешта змяняецца. Гэта жывы арганізм, ідзе працэс, ідзе а тым больш у нас, калі мы былі не падрыхтаваны да гэтага, калі досведа няма, шмат магло быць памылак і ў тым жа там і пратаколе, і ў тым жа статуце КР, там і так далей, і так далей. Гэта ж тое, што прынялі, гэта ж не назаўжды. Гэта патрэбна, каб гэта працавала для беларусаў, для таго, для будучыні Беларусі. І каб гэта самае галоўнае, тое, што пачалі, каб гэта нас больш аб'ядноўвала, каб мы маглі капіць вось гэтыя сілы, каб мы маглі будаваць такі падмурак для будучыні Беларусі, для будучыні нас, для будучыні нашых дзетак, нашых там унукаў там і так далей, каб Беларусь была краіна, якая гучыць не і не звязана з Лукашенко, а звязана з дэмакратыяй. Так, я зараз буду скончыць, сябры, но ўсё роўно скажу, Вожык сёння вельмі калючы. Ну, на то ён і Вожык. Бо атрымліваецца фактычна дайце нам паўнамоцтвы, пры гэтым дагэтуль нічога не зроблена. Опять же, тут якраз, а можа і не зроблена, таму што паўнамоцтва няма. Тут же такое, ну, гэта на абмеркаванне ўсё. Таму што, а калі паўнамоцтва няма, а што можна зрабіць? Якім чынам, калі іх няма гэтых паўнамоцтваў? Таму тут такая медалька з двух бакоў існуе, калі ўсё гэта. Так, значыць, пытанне, што невядома, на што існуе КР, я таксама перад сабой ставіў. Былі надзеі на гэты праект, прымаў удзел у першых выбарах. Разачараваўся, бо не было бачна вынікаў працы, але вырашыў зноў прыняць, ну, я так понял, прыняць удзел у выбарах. Пакуль выбар ёсць, трэба карыстацца, паглядзім, што з гэтага вырасце. Ну так, я таксама шмат людзей ведаю, якія прагаласавалі, проста падтрымаць, даже не ведаючы, чым займаліся і так далей, кажуць, слухайце, вось як мне знаёмы адзін сказаў, што слухайце, у меня ёсць магчымасць у маём жыцці, якой не было ў Беларусі. А мой голас можа на нешта ўспрыяць. Можа. Я таму вырашыў прагаласаваць. На што ён паспрыяе? Халера яго ведае. Але ж у меня такая магчымасць ёсць, я і скарыстаюсь. Вось такое ёсць таксама. І ў гэтым нічога дрэннага я не бачу. Так, Вожык не ўгаманіцца сёння. Значыць, прабачце, мінімальныя задачы ёсць. Іх выканалі. Вожык, я не ведаю, насамрэч. Штосьці выканалі, штосьці не выканалі, штосьці ў працэсе працы, штосьці, ну, опять же, я ж не кажу, што не навязваю свае думкі, што трэба вось зрабіць абавязкова так, ці не так. Але ж тое, што мы пра гэта размаўляем, і тое, што гэтыя каментары ёсць, гэта ўжо праца, насамрэч. Гэта ўжо праца. Гэта ўжо пачынаецца такі мазгавы штурм. Калі пачынаецца абмеркаванне, гэта ўжо добра. Таму дзякуй за тое, што далучылись да эфіра, дзякуй за тое, што пісалі свае пытанні.
Дзякуй тым, хто прагаласаваў, дзякуй тым, хто паслухаюць і прыме там нешта пачне змяняць. Вось я вельмі спадзяюся на людзей, што розум ўсё ж такі пабедзіць. Розум павінен пабедзіць у нашай справе таксама, і дабро пабедзіць зло. Гэта я ведаю точна. Калі яно гэта адбудзецца, не ведаю, але яно адбудзецца. І таму, сябры, да пабачэння, да іншых стрымаў. Паспрабую ў сераду выйсці. Жыве Беларусь!